Украіна ўзмацняе мяжу з Беларусю падраздзяленнямі хуткага рэагавання. А ў чарзе на выезд з нашай краіны назбіралася каля 1700 грузавікоў у розных кірунках. 21 гадзіна ў студыі Кірал Смеглікаў. Сёння у выданні «Аб'ектыву». Санкцыі Злучаных Штатаў вярнуліся. Па сутнасці гэта будзе тычыцца траціны беларускага экспарта. Я думаю, то гэтага такога стрэла беларуская эканоміка не вытрымае. Романа Пратасевіча паказалі на дзяржаўным тэлебачанні. Іхняя задача гэта дзяліць, сварыць, напаўняць інфармацыйную прастору шлакам, каб ніхто нікому не давяраў. Святлана Тихановская прэзентавала праграму падтрымання ўдзельнікаў стачнага руху. Очень важно, чтобы мы сейчас объединяли свои силы для совместной борьбы, подготовки к стачке и защиты своих прав. Нафтан, волат, нафтаперапрацоўкі Беларусі спыніцца. Так лічаць у стачкамі прадпрыемства, якое ў ліку 9, якія ад сёння зноў пад санкцыямі ЗША. Паводле розных ацэнак беларуская эканоміка можа страціць да траціны экспарту. На захады Вашынгтону Менск адказаў узмацненнем жорсткасці візавых працэдураў і абмежаваў лік дыпламатаў. Як будуць дзеяць абмежаванне і ці чакаць ад іх вынікаў, распавядзе Юлія Цяльпук. Бензіны, дызпаліва, распушчальнікі, алеі. Больш за палову прадукцыі беларускага нафтана экспартавалася пераважна ў краіны Еўразвязу ды ўкраіну. У еўрапейскіх партнёраў заводу было 6 тыдняў на згортванне супрацы. У тэрміны ўклаліся не толькі гандлёвыя партнёры. Это касается прежде всего тех предприятий, которые делали реконструкцию, которая у нас давно уже затянута, нафтане, на котором режим сделал достаточно много денег. И эти компании сейчас отказываются сотрудничать с нафтаном и закрывают свои представительства на нафтане. Пра санкцыі ў адказ на палітыку беларускай улады ў дачыненні да апанентаў Вашынгтон абвясціў 23 красавіка. Нафтан ушчыльную заняўся заключэннем хуткіх угодаў і паставіў вытворчасць на максімум, каб до 3 чэрвеня прадаць як мага больш нафтапрадуктаў. С одной стороны, нефти нет, с другой стороны, вот это увеличение переработки, то есть это явно показано то, что они собираются останавливаться, они готовятся к остановке. И, по-видимому, к длительному. Поэтому получается то, что не смогли сделать в свое время стачники, не смогли остановить завод, сделают за них санкции. Спыненне вытворчасці або падзення аб'ёмаў, а значыць прыбыткаў, чакае і іншыя прадпрыемствы галіны. Санкцыі ЗША дзеюць супраць шэрагу прадпрыемстваў канцэрну Белнафтахім. Гэта Белшына, горадня Азот, горадня Хімвалакно, Лакафарба, Полацк, Шкловалакно, плюс беларускі нафтавы гандлёвы дом. Ад уведзеных у 2008 годзе і адмененых пасля вызвалення палітвязняў новыя эканамічныя абмежаванні адрозніваюцца. Дзейнічаюць яны таксама ў дачыненні арганізацыяў і фізічных асобаў трэціх краінаў, якія супрацоўнічаюць з суб'ектамі з амерыканскага і еўрапейскага санкцыйных спісаў. Загваздка ў тым, што Расія можа гандляваць беларускаю санкцыёнкаю. Калі будуць сектаральныя санкцыі, то па сутнасці гэта будзе тычыцца траціны беларускага экспарта. Я думаю, то гэтага такога стрэла беларуская эканоміка не вытрымае. А калі гэта будзе як заўжды, тады добра, скажам, ёсць санкцыі, маральныя абавязкі Злучаныя Штаты выканалі. Еўразвяз, які дапускаў прыняцце ў 4-м пакеце таксама сектаральных санкцый, у асобе канцлера Нямецчыны Ангелы Меркель ужо зрабіў папраўку. Санкцыі будуць кропкавыя. У пятніцу ж Еўразвяз ухваліць санкцыі супраць беларускіх авіякампаній, паведаміла агенцтва Bloomberg са спасылкай на крыніцы ў дыпламатычных колах. Далей шырэй. На пачатку наступнага тыдню Еўразвяз будзе абмяркоўваць прапановы аб санкцыях у дачыненні да прынамсі 7 фізічных асобаў і адной арганізацыі. У цяперашні час санкцыйны спіс, які абмяркоўваецца, уключае міністраў, прадстаўнікоў ВПС Беларусі і іншых звязаных з авіяцыяй асобаў. У Беларусі супраць санкцыяў выказваюцца прыхільнікі Лукашэнкі. Праціўнікі найчасцей вітаюць падыход заходнікаў. На данный момент санкции – это максимум, что может сделать Европа и Запад для того, чтобы хоть как-то нормализовать ситуацию. Потому что кроме белорусов здесь никто ничего не сделает, боюсь. Каждый, как обычно, по-своему прав, и всегда будет несколько точек зрения. Вполне какая-то реакция должна была последовать от Европы.
На працягу больш чым паўгода прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці Беларусі, палітычныя эмігранты і уцекачы дамагаліся санкцыяў, адчувальных для беларускай улады. Але сапраўды маланкавую рэакцыю захаду выклікала спецаперацыя з захопам у Беларусі еўрапейскага рэйсу Ryanair. Юлія Цельпук, Белсат. Ну а літаральна ў гэтыя хвіліны Святлана Ціханаўская сустракаецца з беларускай дыаспорай у Варшаве. У межах афіцыйнага візіту яна наведала сталіцу Польшы, наступную ў графіку Вроцлаў. З чым прыехала лідарка беларускага пратэсту ў Польшу, распавядзе Кацярына Малей. Рисую здесь вот домик. И это цветочек, это человечек, это дерево. Святлана Ціханаўская завітала на урок малявання на тему «Беларусь маёй мары». У школе для беларускіх дзяцей, якія разам з бацькамі вымушаныя былі ўцякаць праз палітычныя рэпрэсіі, навучаюць англійскай і польскай мовам, выкладаюць акцёрскае майстэрства, маляванне. В Польше все нравится, очень приятные люди, огромная колоссальная помощь. ЦБС обучает деток, они идут сюда с удовольствием. Также у меня еще старший сын есть, он также посещает школу. Всегда идем с удовольствием. Огромное спасибо. Во многом здесь легче, потому что там было очень тяжело, особенно когда маленький город, когда ты вот идешь в город и смотришь, милицейская машина едет, ты думаешь, за тобой, не за тобой. То есть вот это ты постоянно на нервах, ты постоянно на стреме, постоянно дергаешься. Но психологически там было очень тяжело. В Беларуси у нас был свой собственный дом, поэтому мне там было намного лучше, чем тут в маленькой квартире. Еще есть недостатки кое-какие. В Беларуси было много друзей, тут мало друзей. На прэс-канферэнцыі з лідарамі рабочага руху Святлана Ціханаўская згадала аб праграме падтрымання удзельнікаў стачак і рэпрэсаваных. Яна прадугледжвае кампенсацыю штрафаў, рэабілітацыю тых, хто пацярпеў ад рэжыму. Гэта не папулісцкія лозунгі. Праект праграмы прадугледжвае канкрэтныя крыніцы фінансавання, адзначыла Ціханаўская. К примеру, часть этой программы будет финансирована как раз из экономического плана Евросоюза для демократической Беларуси, который был разработан и при участии моей команды. Мы ведем последовательную работу ради того, чтобы к моменту смены режима в нашей стране мы были готовы к проведению долгожданных политических и экономических реформ. Очень важно, чтобы мы сейчас объединяли свои силы для совместной борьбы, подготовки к стачке и защиты своих прав. У графіку таксама сустрэча з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам, мэрам Варшавы Рафалам Трzaskowskim, сенатарамі і парламентарыямі, з юрыстамі ў сферы універсальнай юрысдыкцыі, камандою Байпол, каардынацыйнай радай і НАУ. Задача гэта нагадаць Польшчы пра Беларусь, абмеркаваць з польскімі ўладамі падтрымку беларускім медыа, тэлеканалу Белсат, падтрымку праваабаронцам. І вельмі важна разумець, што зараз тысячы людзей знаходзяцца ў турмах. Яны адарваныя ад знешняга свету, 9 мільёнаў у закладніках, і без міжнароднай салідарнасці, і без падтрымкі Польшчы нам будзе вельмі цяжка перамагчы. Польскае выданне «Газета Выборча» уручыла Святлане Ціханаўскай узнагароду «Чалавек года». Я не была бы человеком года, если бы каждый белорус, который сейчас борется за наше будущее, каждый человек, который сейчас страдает за нас в тюрьме, не был бы точно таким же человеком года. Цяпер на пляцы Замковым Святлана Ціханаўская сустракаецца з беларусамі Польшчы. У заўтрашніх планах, сярод іншага, адкрыццё сімвалічнага помніка салідарнасці з Беларусю. Катя Малей, Белсат. На сустрэчы Святланы Ціханаўскай з беларусамі Варшавы ў гэтыя хвіліны знаходзіцца наша журналістка Аліна Коўшык. Аліна, вітаю. Што цяпер адбываецца на спатканні? Аліна, прывітанне, ці чуеш нас? Вітаю, Кирил, вітаю, шановне спадарства. Так, у гэты момант на замкавым пляцу ў Варшаве вельмі гучна прамаўляе Роберт Тышкевіч. Гэта старшыня парламенцкай камісіі па справах Беларусі ў польскім сейме.
Не так давно распачалася гэтая сустрэча, крыху са спазненнем прыехала спадарыня Святлана, і беларусы вельмі цёпла успрынялі яе, сустрэлі авацыямі. У час сваёй прамовы Святлана параўнала тое, што цяпер адбываецца тут у Варшаве перад выбарчымі сустрэчамі. Толькі што іншыя партрэты. Цяпер мы прымаем партрэты палітзняволення, а не кандыдатаў у прэзідэнты. Тым не менш, все разом згадзіліся з тым, што czekając na moment, my zmogli tego się domagamy. Białoruś. Twarde sankcje gospodarcze wobec reżimu Łukaszenki. Europa musi pokazać, że nie ma zgody, aby w XXI wieku w taki sposób prześladować ludzi. I nie będzie na to naszej polskiej zgody. Także w polskim parlamencie mówimy o tym w otwarty sposób. Sankcje przeciw Łukaszence. To się musi zdarzyć. To się musi stać. Białoruś potrzebuje europejskiej solidarności. Z biel-czerwono-białymi stягами, z dziećmi, z dobrym nastrojem, z kwiatkami. Tak что сегодня у Варшаве сапраўдная беларуская свята. І гэта хіба першая встреча беларусаў са Святланай Ціхановскай у Варшаве. І гэта была Аліна Коўшык, якая зараз знаходзіцца ў самым цэнтры Варшавы, дзе цяпер ёсць Святлана Ціхановская, яна сустракаецца з беларусамі Польшы. Мы змяняем тэму. На дзяржаўным тэлеканале ОНТ выйшла праграма з удзелам Рамана Пратасевіча, але судзячы па ўсім, і гэта відэа не мае нічога агульнага з добраахвотным інтэрв'ю, бо Раман арыштаваны КДБ, абвінавачаны ён у тэрарызме і пазбаўлены свабоды і не можа сысці са студыі. Дзеля затрымання Пратасевіча і ягонай дзяўчыны Сафіі Сапегі спецслужбы і вайскоўцы верныя Лукашэнку прымусова пасадзілі пасажырскі рэйс Афіны-Вільня. Ярослав Стешык працягне тэму размоваў з вязнямі. Верховная Рада Украины осудила инцидент с примусовой посадкой самолета Ryanair у Менску и затрыманнем Романа Пратасевича и Софии Сапеги. Супраць проголосовали только представники прорасійской оппозиции, связанной с олигархом Виктором Медведчуком. Таксама сёння неадкладнага вызвалення Пратасевіча запатрабавалі нямецкія дзеячы культуры. Асацыяцыя нямецкіх выдаўцаў і кніжных гандляроў разам з Пен-цэнтрам Нямецчыны, Саюзам пісьменнікаў і іншымі аб'яднаннямі звярнуліся да федэральнага ўраду з просьбаю падтрымаць свабоду слова ў Беларусі. А беларускія дзяржаўныя СМІ распаўсюджваюць матэрыялы КДБ з допытаў Пратасевіча, апублікаваныя каналам ОНТ под назвай «Фильм расследования». Сейчас нужно отказаться от той техники, от той уличной активности, которая была раньше. Пратасевича стваральники видео называют террористом. Мы на видео четко видим, там анонсировано, что это оперативная съемка. Скажите, пожалуйста, если ведется следствие, вот, как же тогда тайна следствия? Если это оперативная съемка, почему не был приглашен наш адвокат? Стваральнікі відэа паўтараюць афіцыйную версію спецслужбаў, што рэйс Афіны-Вільня пасадзілі ў менскім аэрапорце з прычыны e-мейла пра бомбу, нібыта ад тэрарыстычнай групоўкі «Хамас», і што e-мейл нібыта прыйшоў да таго, як дыспетчар звярнуўся да пілотаў Ryanair і яго нібыта атрымалі розныя аэрапорты, што насамрэч нічым не пацверджана. Але галоўны тэзіс нібыта Рамана Пратасевіча падставіў хтосьці са сваіх, і ён выпадкова трапіў у рукі КДБ. У меня был, в принципе, личностный конфликт только с одним человеком, причем, то есть достаточно напряженный. Единственный раз, когда я вообще написал о том, что вот как и куда, на каком самолете я буду лететь и перемещаться, это было вот в рабочем чате за 40 минут до вылета, где есть, в принципе, и этот человек. Дзяржаўны тэлеканал сцвярджае, што аб прысутнасці Пратасевіча КДБшнікі не ведалі, пакуль пра гэта не напісаў у сацыяльнай сеткі Франак Вячорка. Я бачу толькі цытаты, якія нарэзалі ОНТшнікі, лукашэнкаўскія спецслужбы і прадставілі ў выгадным для іх святле. Іхняя задача гэта дзяліць, сварыць, напаўняць інфармацыйную прастору шлакам, каб ніхто нікому не давяраў. Дарацца Святланы Ціхановскай нагадвае, што Раман Пратасевіч і Сафія Сапега закладнікі рэжыму Лукашэнкі.
Все, што адбывалася ў турме, все, што адбываецца на допытах, без адваката, невядома якім чынам гэтыя здымкі здабытыя, гэта ўсё патрабуе дадатковай праверкі. Мы требуем, чтобы нашего сына провели независимую медицинскую экспертизу на насильственные акты, которые над ним совершаются. И это мы четко видели по первому видео, которое было предъявлено на той неделе. Вот. До сих пор медиков к нему не допустили. Бацькі Романа Пратасевіча звяртаюць увагу на тое, што ягоны твар на відэа размыты, а на руках відаць чорныя сляды ад кайданкоў. 7 часов вечера того же дня еще Боинг не улетел. Видео с камеры управления по борьбе с организованной преступностью. С Протасевичем все в порядке. Вполне хорошо себя чувствует. Да и в беседах он вовсе не жалуется, наоборот. Ініцыятыва «Байпол» апазнала на гэтым відэа падпалкоўніка міліцыі Івана Тарасіка, які раней распрацоўваў крымінальную справу Сергея Ціханаўскага, і кабінет ягонага начальніка палкоўніка Міхаіла Бедункевіча. Гэта працаўнікі ГУБАЗік, асновы міліцэйскага апарату для барацьбы з палітычна нелаяльнымі людзьмі. Што да асноўнай версіі КДБ пра выпадковы перахоп самалёта, то яна супярэчыць паведамленням Нацыянальнай выведнай службы Грэцыі і прадстаўніка Міністэрства ўнутраных справаў. Яны распавялі, што ў Афінах за Романам Пратасевічам яшчэ з 9 траўня сачылі людзі з расійскімі пашпартамі. Таксама 3 грамадзяніны Расіі, пасажыры таго авіярэйсу, засталіся ў Менску пасля прымусовай пасадкі самалёта. Ярослаў Сцешык, Белсат. Спачатку санстанцыя, а пасля АМАП. Гэткія нечаканыя візітёры прыйшлі ў гарадзенскую краму «Адметнасць». У саставе групы у тым ліку былі кіраўнік гарадзенскага АМАПу Віктор Краўчэвіч і намеснік начальніка аддзелу аховы парадку ленінскага РАУС Алексей Вайцешык. Вядома, што з крамы забралі тавары белага і чырвонага колеру, а працаўніцу крамы Вольгу Вераміенка затрымалі. Таксама бліжэй да вечару АМАП заблакаваў рэдакцыю парталу «Гродна Лайв». Пра запужванне і ціск працягнуць мае калегі. Ад 1,5 года хатняй хіміі да 1 года калоніі. Такі прысуд агучыў берасцейскі суддзя Яўген Брэган для 5-й групы ў так званай карагоднай справе. 13 берасцейцаў пакаралі за карагод на скрыжаванні бульвару касманаўтаў і праспекту Машэрава 13 верасня. Все эти суды – это формальность, абсолютно политические дела. Конвейер включился, как говорится, репрессий, поэтому вот попали под него. Были ребята, которые согласились со своим приговором, кто-то полностью, кто-то частично, поэтому... я всех людей понимаю, тут идет просто уже на, как говорится, на минимизацию ущерба для себя. Андрэю далі 1,5 года хіміі з накіраваннем. Сваёй віны ён не прызнаў і збіраецца цягам 10 дзён абскардзіць гэты прысуд. Надежда, что тут скоро все изменится, и... У меня не надежда, у меня уверенность, поэтому все будет хорошо. И я своего приговора не боюсь абсолютно, не страшно. Абаронца плошчы пераменаў Сцяпан Латыпаў, які ў судзе ўваткнуў сабе асадку ў горла, застаецца ў палаце медычнай часткі СІЗА. Паводле сваякоў Сцяпана стан палітвязня задавальняючы. Перадачу з лекамі для яго прынялі. Сцяпану апрацоўваюць і перавязваюць рану на шыі, а таксама колюць антыбіётыкі для далечвання постковіднай пнеўманіі. Судовы працэс плануюць аднавіць 10 чэрвеня. Пра спробу суіцыду Латыпава выказалася Міністэрства замежных справаў Нямецчыны. Гэта шакуе і сімвалізуе безнадзейнасць, у якую Лукашенка занурае беларусаў з дапамогою рэпрэсіяў і жорсткага гвалту. Вось чаму дарэчна зноў заявіць пра нашае патрабаванне, а менавіта вызваліць усіх палітзняволеных, перайсці да нацыянальнага дыялогу і правесці свабодныя, сумленныя і законныя выбары. Рэдактарку спецпраектаў сайту Гродна Лайв Ірыну Новік пакаралі штрафам 25 базавых. Яе абвінавацілі паводле адміністратыўнага артыкулу, нібыта за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Выязны суд адбыўся ў ленінскім РАУС горадні. Перад гэтым журналістка 2 сотняў правяла ў ізалятары гарадзенскай турмы нумар 1. Умовы былі жорсткія. З 6 раніцы і до 10 вечара жанчыне забаранялі сядаць. Ужо з РВД мяне адправілі ў турму. Я не ведаю, чым гэта выклікана, но, магчыма, гэта акцыя запалохвання для ўсіх астатніх. Альбо, можа, вырашылі, што я такая небяспечная, што калі раптам мяне на 2 сутак аставіць на волі, то я тут учыню які-небудзь экстрэмізм.
8 месяцаў у СІЗА чакаюць судовага выроку 4 палітвязні. Браты Тамас і Тимур Піпія, а таксама Дзяніс Болтуць і Віталь Шышлоў. З Віталем Шышловым Мус апублікавала класічны ролик з пакаяннем. На відэа рукі мужчыны завязаныя за спінай, а сам ён у нейкім лесе. Мы выходили, перекрывали дороги, махали флагами и кричали о том, чем мы недовольны. Усіх 4 вінавацяць у актыўным удзеле ў масавых беспарадках летась у жніўні і верасні. Пацярпелымі ў справе праходзяць 2 міліцыянтаў. Сілавікі ў цывільным перашкаджалі працы журналістаў у будынку суда, а сябры абвінавачаных паведамілі, што гэтай справай таксама зацікавіўся губазік. Ірына Карніенка, Белсат. Ну а тым часам наши гледачы пастаянна дасылаюць нам фота і відэа сваіх акцыяў падтрымання палітвязняў і ўвогуле тых, хто зазнае пераслед. Як беларусы падтрымліваюць адзін аднаго у нашым наступным матэрыяле. Степан, живи! Герои нам нужны! Живи, Беларусь! Прогнись за бабло, признай Крым российским, тебе все равно. Готов лишь карманы свои ты набить, но нас, белорусов, тебе не сломить. Больш навінаў чытайце ў нашым тэлеграм-канале. Таксама заахвочваю спампаваць наша прыкладанне на смартфон, каб заставацца ў курсе самых апошніх падзей. А інфармацыйны вечар не завяршаем. Наперадзе праграма «Размова» з Владзімірам Мацкевічам. Як змянілася краіна за амаль год пасля першых перадвыбарчых акцыяў. Пра гэта распавядзе сацыёлаг Таццяна Вадалажская. А ў студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару і, канешне, заставайцеся з Белсатам.